4 лістапада нашыя суседзі з Расіі святкуюць ажна дзень адзінства. Гэта пра там Меніна, Пажарскага і выгнанне соу-колд палякаў з Кремля. Тыпу, топавы топ, просто свята свяцейшае. Насамрэч, за святам гэтым хаваецца адна з найбольшых гістарычных траўмаў расіянаў, а свята выглядае рэкампенсацыяй за гэтую самую траўму. За кадрам застаецца гісторыя, натуральна, прыніжэння Масковіі, калі іхні цар поўзаў перад нашым манархам на пузе, прасіў прабачэння і цалаваў яму рукі. А ў караблі руліў хто заўгодна, толькі не самі маскалі. Нагадваю, мы канал «Загляне сонцам». Да гэтай гісторыі спрычыніліся нашыя з вами продкі. Давайте распавядзем яе. Шановні глядачы, з ліку тых, хто падтрымлівае наш канал, дзякуй вам вялікі. Вы супер. Вас больш за 350. Гэта ого-го-го-го-го-го, якая лічба. Шановныя гледачы, з ліку тых, хто яшчэ не падтрымлівае наш канал. Калі ёсць жаданне, дык усе адпаведныя спасылкі маюцца ў апісанні гэтага відосу. Ёсць магчымасць прычыніцца да развіцця беларускага Ютуба. Любы данат улічваецца і будзе супер, гіпер важным. Давайте глядзець далей. Пачатак маскоўскай смуці паклала кіраванне Івана Жахлівага, Івана Грознага. Ён давёў іхную краіну да ручкі. Паглядзіце, калі ласка, наш адпаведны відос, калі ласка і калі у вас ёсць магчымасць і калі вам гэта бяспечна. Пасля кіраваў ягоны сын Фёдор, спакойны, лагодны, і калі быць да канца шчырым, не зусім здаровы. У 1598 годзе нашчадак той Фёдор, а ён апошні легітымны Руркевіч, памёр і трон узяў Барыс Гадуноў, які па шчырасці займаўся кіраваннем і да таго. Какого Бориса царя? Бориску? Что это такое? Бориску на царство? Але нам у дадзенай сітуацыі цікава іншая смерць за 7 год да таго. У Івана Жахлівага быў яшчэ адзін сын Дзмітры. З ім сталася сапраўды дзіўнае. 9гадовы хлопчык нібыта гуляў з ножычкам, пасля ў дзіцёнка здарыўся прыпадак эпілепсіі, і ён перарэзаў сабе горла. Дзіўна, і калі быць да канца шчырым, гучыць такое сабе. Гэтую версію мы ведаем ад баярына Шуйскага, які сам хацеў улады і сам рабіў расследаванне той смерці. То бок нейкая бздура атрымліваецца. Плёткі пра лёс Дзмітрыя набылі сілы пасля прыходу да ўлады Гадунова, якога народ, калі шчыра, не дужа любіў. Расклад такі: царэвіч не памёр, а хаваецца і хутка-хутка вернецца. 1601 год. Дзмітрый ажыў. На Масковіі не ўраджай, лютая зіма, і сапраўдны трындзец. Год такі хадзячых мертвецоў. Незадаволены з Гадуновым расце. Знянацку ў Рэчы Паспалітай з'яўляецца чалавек, які тыпу той самы выжыўшы Дзмітрый, нават з царскім нацельным крыжыкам. Хто гэта быў сапраўды? Гісторыкі спрачаюцца дагэтуль. Жыў такі манах у чудавым манастыры на Масковіі, які уцёк на нашу тэрыторыю, Грыгорій Атрэп'еў. І вось ён нібыта знайшоў на тэрыторыі сучаснай Беларусі юнака вундэркінда, які пасаваў на ролю царэвіча. Павучыў там усяму і прадставіў каралю як выжыўшага. Ёсць яшчэ тэма, што гэты юнак насамрэч быў бастардам Стэфана Баторыя. А ў таго Баторыя сапраўды бастарды меліся тут і там. У кожным выпадку гэта быў такі таленавіты містер Рыплі, які ведаў розныя мовы, прыдворныя манеры, валодаў шабляй і добра ездзіў на кані. То бок не з сялянаў паходзіў. І вось ён, маўляў, мае права на панаванне ў Масковіі. У Рэчы Паспалітай ён прапанаваў свой стартап. Зайсці ў Крэмль, стаць царом, а там ужо павырашаем. Пічынг стаўся паспяховым. Пакуль Жыгімонт Ваза, які кіраваў у той час Рэчы Паспалітай, вагаўся, ягоны гетман Жалкеўскі, а таксама іх іншыя магнаты, сярод іх Сандамірскі, Мнішэхі, чалавека падтрымалі і паверылі ў яго. Дзмітрый разам з тым знаёміцца і таемна вянчаецца з Марынай Мнішых, а яейны папа, Юрый Мнішых, яго падтрымлівае, бо, напэўна, прыкольна стаць цесцем цара. Прычым Рэч Паспалітая Маскве не аб'яўляе аніякай вайны. Навошта? Гэта ж проста нейкі чэл прыйшоў з войскам. А што? А зброю яны купілі ў краме хозтавараў, напэўна. Хаця усім усё зразумела. Гэта такая гібридная вайна. 1604 год. Дзмітрый з войскам заходзіць на Севершчыну, якую маскалі адціснулі 100 год да гэтага ў ВКЛ. Ідзе маршам на Маскву, а там ужо памірае шчасліва Барыс Гадуноў. Карты складваюцца
ідэальна. Лета 1605 году. Дмітрый з камандай заходзіць у Крэмль. Прычым удава Івана Грознага Марыя Нагая прызнала ў ім свайго сына. Ну, мы не будзем спрачацца, бо мама разбіраецца лепей. Ну і вось яго карануюць на маскоўскага цара. Зусім афіцыйна, шапкай Манамаха. Плюс міжнароднае прызнанне. Рудольф II, імператар свяшчэннай рымскай імперыі, з Вены прыслае яшчэ адну карону. Гэта лічы як прызнанне еўразвяза з Брюсселя. Ну, а яго Марына атрымліваецца першая ледзі Масковіі. Полька. О как! Калі паверыць версіі, што сам Дмітрый, таленавіты містер Рыплі з Беларусі, дык проста фантастычны замес. Час ягонага кіравання суцэльна праеўрапейскі і ліберальны. Пры Дмітрыі акурат стае менш казняў, смерцяў і крыві. Сярод іншага, напрыклад, новы кіраўнік дазволіў выезд з Масковіі і вольны рух па краіне іншаземцаў. Таксама рыхтаваўся адкрыцца універсітэт і школа. Што важна, гэта не быў час нейкай польска-літоўскай акупацыі. Дмітрый праводзіў сваю палітыку, проста яна была праеўрапейская, а з Рэчай Паспалітай ён хацеў проста мець мірныя стасункі. Нейкага там суперуплыву не было. Але гісторыя складваецца так, што нашы суседзі не любяць, калі ліберальна, лагодна і па-еўрапейску. Ім трэба больш пекла і крыві. Ну, ок, іхная справа. У выніку, вясна 1606 году спее змова на чале з Васілём Шуйскім. Акурат на канец траўня прызначана афіцыйнае вяселле Дмітрыя з той самай Марынай. Мега-баль, якога ніколі не было на Маскові. Упершыню усе елі відэльцамі з індывідуальных талерак, апранутыя ў заходні брэндавы шмот. Жанчынам, дарэчы, дазволілі танчыць не толькі з мужамі, але з кім хоч. Ну, Еўропа. На іншы дзень быў прызначаны нават маскарад, але атрымаліся маскі-шоу. Еўрапейскае вяселле з сотнямі еўрапейскіх госцікаў для мясцовых стала апошняй кропляй, і яны ўзбунтаваліся. Дмітрыя забілі, гасцей парэзалі. Марыну з бацькам узялі ў закладнікі, хоць спачатку яна і адкупілася агромістай суммай у 500 000 залатых. Хітры Шуйскі прадаў маскаля ў гэтую тэму як паўстанне супраць заходняга ўплыву і мацавання скрэпаў. Актуальна, на жаль, да гэтага часу. Бойся, старый мир, лишенный истинной красоты, истинной веры, истинной мудрости, управляемой безумцами, извращенцами, сатанистами. Бойся, мы идем! Гойда! Шуйскі ў выніку і стаўся царом. Цела Дмітрыя яны адкапалі, прывязалі да каня і правалаклі па Маскве, пасля чвартавалі, пакраілі на кавалкі, спалілі, засыпалі ў гармату і выстралілі ў бок захаду. Што дадаць? Хворыя ублюдкі. Думаеце, гэта канец? Дык не думайце, калі ласка. У 1607 годзе у Старадубе, калісьці наш горад, але, зразумела, заняты маскавітамі, час быў складаны, з'явіўся такі дзіўны чалавечак. Яго затрымалі тамтэйшыя менты і сталі дапытваць, хто ты, гэткі свой тутэйшы. Не, хто ты і адкуль, карацей. А ён нам знянацку і кажа, я цар Дмітрый, я выжыў. Нашая павагу, бо як выжыць пасля расчлянення, спалення, выстрэльвання з гарматы ніхто з нашай рэдакцыі не ведае. Напішыце, калі ласка, ў каментарах, калі вы ведаеце. Ну такі натуральны тэрмінатар за 400 гадоў да таго. Пра жыццё гэтага чэла да 1607 года наогул ніхто нічога не ведаў, але кажуць, што ён таксама наш, са Шклова, дарэчы. А яно сапраўды геаграфічна недалёка. Чалавеку ў выніку ўзялі ды паверылі. Старадуб першы горад, які яму прысягнуў. І пачалося. Вакол ужо фармуецца цэлая баярская дума. Туды сцякаюцца войскі. Чэлы з каманды першага Дмітрыя, казакі, авантурысты, наша шляхта з памежнага з Масковіі пояса, з Магілёўшчыны і Падняпроўя. Плюс удзельнікі сандамірскага рокашу з Рэчы Паспалітай. Ну, то бок замес ого-го. Таксама сур'ёзныя людзі. Адам Вішнявецкі, Роман Ружынскі, Ян Пётра Сапега, ну, радня Льва Сапегі. Ну і, канешне, Александр Лісоўскі. Гэта чалавек-легенда на асобную серыю, бо вайсковы геній. Лісоўчыкі – вайсковая фармацыя, якая спецыялізавалася на партызанцы, дыверсіях і глыбокіх рэйдах на тэрыторыю ворага. Ну, то бок такі тагачасны гур Рэчы Паспалітай. Маскалі яшчэ 100 год пазней пужалі лісоўчыкамі дзяцей. Прыйдуць і забяруць. Калі хочаце выпуск на гэтую тэму, калі ласка, пішыце, мы абавязкова зробім. Уся гэтая вясёлая кампанія шчасліва ідзе маршам на Маскву і спакойна бярэ па дарозе ўсе гарады, якіх сустракае.
У вясну лета 1608 году была бітва на Хадынскім поле. Гэта зусім блізка да Масквы. Але сам горад, што важна, яны не ўзялі. Парадокс. Дмітрий кантраляваў большасць гарадоў Масковіі, але саму Маскву не. Чалавек зрабіў сабе лагер у сяле Тушына пад Масквою, таму маскалі пасля зняважліва называлі яго Тушынскі вор, ну, ў сэнсе злодзей. Пасля ўсё склалася кепска, бо распачалася вялікая палітыка. Дмітрий II хацеў гуляць і з Рэчы Паспалітай, і са Швецыяй. А гэта вельмі складана, бо краіны міжсобку ў варожых стасунках. У той самай дарослай палітыцы, калі бы да канца шчырым, Дмітрий II быў зусім лішні. Адступіў у Калугу і там быў забіты. Але самае цікавае, што з другім Дмітрыем на той час была Марына Мнішых, якая прызнала ў ім памерлага мужа. Ясна, што з палітычных прычынаў, ну і зноў ж такі мы не спрачаемся, таму што жонцы ўсё больш зразумела. І нават спрабавала тая Марына руліць войскам пасля ягонай смерці. Ну, карацей, моцная жанчына, яшчэ пра яе пагамонім. Думаеце, гэта канец? Дык зноў, калі ласка, не думайце, давайте яшчэ пабудзем разам. 1609 год. На Масковіі кіруе Васіль Шуйскі, які толькі адышоў ад стрэсу пасля чарговага Дмітрыя. Ну, як Тэрмінатар 1 і Тэрмінатар 2. Спрабуе муціць саюз са шведамі, бо адчувае сабе ў самоце. Што важна, наш Жыгімонт Ваза сам этнічны швед. Швецыя сапраўдны ягоны боль, бо там кіруе яго дзядзя, і ўлады дзяліцца ну зусім не хоча. І вось калі маскалі з гэтым дзядзям пачынаюць карышыцца, Вазу проста падрывае. Плюс, ну гэта тупа небяспечна. Зноў закруціцца вайна за Балтыку і ўсё такое. Каму гэта патрэбна? Нікому. А яшчэ Жыгімонт некалі ў 1587 годзе, калі яго выбіралі каралём, даў абяцанне вярнуць страчаныя землі. Гэта Смаленск, Чарнігаўшчыну і Севершчыну, якую забралі маскалі. Ну і вось з'явілася добрая нагода. Пры гэтым кароль сам не можа аб'явіць вайну, бо павінен сойм даць дабро. Таму, каб легалізаваць гэта ўсё, трэба перамагчы, то бок стаўкі супер высокі. У 1609 годзе нашы пачынаюць аблогу Смаленска. Яна будзе доўжыцца 20 месяцаў, то бок амаль 2 гады. Але справа важная, бо хто кантралюе Смаленск, найбольшую крэпасць усходняй Еўропы, той пануе ў рэгіёне. У той час войска Жалкеўскага прэ на Маскву і перамагае ў бітве пад Клушыным 4 ліпеня 1610 году. Гэта фантастычная перамога, трыумф гусарыі Рэчы Паспалітай, бо 4000 гусараў разбілі 20-25 тысячаў групоўкі маскалёў і шведаў. То бок бітва стала сапраўды легендарнай. Шлях на Маскву адкрыты. Лета 1610 года. Войска Рэчы Паспалітай заходзіць у гэтую абіцель зла, каб прабыць там ажна да 1612 года. Цар Васіль Шуйскі і ягоны брат былі схоплены і транспартаваны ў Варшаву. І там іх чакала, ну тут не будзем прыдумаць ніякіх эпітэтаў, тупа прыніжэння. Яны паўзлі да Жыгімонта Вазы, падалі на твар і прасілі прабачэння і літасці. Поўнае бесслаўе. Шуйскі пасля загіне ў вязніцы ў Гастынскім замку. На Масковію ўжо ніколі не вернецца. І тут зноў жа важны момант. Маскалі ўжо 400 гадоў расказваюць тую самую балалайку. Гэта інтэрвенцыя, гэта акупацыя. Але іхныя баяры, апазіцыя, то бок тагачасныя харошыя рускія, эліта і старэйшыя роды, ну, напрыклад, Даўгарукі, Салтыковы, Трубяцкі, Шахоўскі і іншыя яшчэ да Клушына і да ўзяцця Смаленска самі прыйшлі з прапановай тыпу «А давайце кампрамісны варыянт». Хай у Крамлі кіруе сын Жыгімонта Вазы Уладзіслаў. Яму тады было 14 гадкоў. Толькі ў нас ёсць адзіная умова – прыняць праваслаўе. Зразумела, што Жыгімонт сам гэтага зрабіць не мог, бо веруючы католік плюс, ну гэта тупа немагчыма для яго, як для караля Рэчы Паспалітай. Або праваслаўе, або каталістам. Таму была і тэма з сынам. Дарэчы, гетман Жалкеўскі на тую прапанову на ўсялякі выпадак пагадзіўся, не пытаючы, але ані Жыгімонта, ані Уладзіслава. Ну і вось, Крэмль нібыта заняты. Чакаюць, калі прыедзе Уладзіслаў. Уся гэтая справа зацягваецца. Жыгімонт не спяшаецца высылаць сына царом на Масковію. Як вопытны палітык, дасведчаны, ён ведае, чым сканчваюцца маскоўскія цары. Хоць і на Масковію, пакуль гэта весь царбор гэта адбываецца, ужо выпускаюць новыя грошы з імём цара Владзіслав Жыгімонтавіч. Урэшце летам 1611, калі нашы бяруць Смаленск, пасля доўгай аблогі, харошыя рускія пачынаюць кумекаць, што іх дарожныя карты наўрад ці спрацуюць. То бок Смаленск той самы ніхто ім вяртаць уже не будзе. І што там далей,
наогул незразумела. Сітуацыя пакрысе накаляецца. Але што цікава, у тым самым Крэмлі у Маскве надалі сядзіць не толькі гарнізон войскаў Рэчы Паспалітай 3-4 тысячы чалавекаў, але і тыя самыя баяры, якія іх запрашалі і пусцілі ў гэты Крэмль. І калі што, гэтым баярам таксама трындзец, бо суайчыннікі будуць рэзаць іх першымі. Сітуацыя грамадзянскай вайны гэта і ёсць так званая вельмі легендарная смута. Урэшце рэшт, першы бунт быў адбіты. Вакол ужо пануе хаос. Наогул 1611-12 гады ў Маскве гэта нейкі Сталінград, параўнанне ад польскага гісторыка Анджэя Новака, бо нон-стоп вулічныя баі літаральна за кожны дом. Горад паляць і адны і другія з розных канцоў. Аддзелы ад караля спрабуюць прабіцца да сваіх. Гусарыя Хаткевіча даехала, на вуліцах шалелі, але так і не прабіліся да Крамля. Вельмі драматычная гісторыя. Дапамога нармальная прыйшла толькі калі гарнізон капітуляваў з голаду. Калі ўжо з'елі усё, што рухалася, катоў, мышоў, сабак, ну і так сталася людзей. Жудасныя апісанні захаваліся, калі некалькі жаўнераў міжсобку вырашаюць, каго з'есці і пражыць яшчэ некалькі дзён. Маскалі кажуць, што акурат гарнізон Рэчы Паспалітай з'еў бібліятэку Івана Жахлівага, бо тая бібліятэка знікла і невядома, дзе ажна дагэтуль. Ну, так, рукапісы сапраўды маглі быць на пергаменце, але ж гэта скура. Але ўсё адно гучыць як байка. Зрэшты, калі вы раптам елі кнігі і вам спадабалася, напішыце ласка ў каментарах. Ну дык вось, 4 лістапада 1612 года апалчэнне Мініна і Пажарскага займае Кітай горад. Гэта сённяшні раён Масквы. А 7 лістапада гарнізон капітулюе, не прайграўшы ў мілітарным сэнсе, а таму, што было голадна і холодна. Ну, толькі холодна. Наступным царом у наступным годзе стае не князь Пажарскі і не купец Мінін, а 17-гадовы Міхаіл Раманаў. Раманавы крутая сям'я алігархаў. Самі круцілі з Рэчы Паспалітай, а той падлетак Міша сам сядзеў доўгі час у Крамлі з гарнізонам Рэчы Паспалітай, што цікава. Проста ён быў выгадны як кампрамісная фігура і заклаў такім чынам дынастыю Раманавых на бліжэйшыя 300 гадоў. І нават гэта быў яшчэ не канец вайны, бо далей кампанія 1615 году, калі Александр Лісоўскі са сваімі лісоўчыкамі рабіў глыбокія рэйды, браў Арол, Бранск, Болохаў, ну і нават спаліў Ржэў. Ян Караль Хаткевіч і іншыя рабілі новыя і новыя паходы. Уладзіслаў фармальна заставаўся абраным царом маскоўскім. Пытанне было толькі ў тым, каб зайсці ў Крэмль. І ўся гісторыя, магчыма, пайшла б па-іншаму. 1617 год. Апошняя спроба. Тады нашы стаялі ўжо пад брамамі Крамля разам з камандай супергерою і гетманам Сагайдачным. Яго запрасіў Леў Сапега. Але не атрымалася. Адступілі. Толькі пасля гэтага нашы пагадзіліся на тое, што Уладзіславу не лёс стаць царом. 1619 год. Падпісаны мір. Рэч Паспалітая вяртае сабе страчаныя землі. Чарнігаўшчына, Севершчына, Смаленск. На мапе яны памаранчовым колерам. І гэта не толькі нашы гістарычныя землі, але вельмі важны пагранічны пояс з маскалямі. Рэч Паспалітая на гэты момент на піку тэрытарыяльнай магутнасці. 1132 год. Памірае Жыгімонт Ваза і адразу ж маскалі удараюць па Смаленску. Памятаем, хто кантралюе Смаленск, той трымае ўвесь рэгіён. Але Уладзіслаў, які стае ўжо нашым каралём, тады яго адбіў. Смаленск мы страцім пазней. Навошта гэта ўсё было? Давайте неяк зафіналім мараль. Толькі тады, калі на Маскве смута і смярдзіць трупамі, яны не дакалёбваюцца да ўсіх астатніх, бо заняты выключна самімі сабою. Тады ў нас, у Менску, у Чарнігаве, у Вільні, у Рызе спакойна можна неяк жыць і нават развівацца. Як толькі ў іх там усё сцішыцца, калі яны прыходзяць да кандыцыі, дык лезуць да ўсіх суседзяў. І тады смярдзіць трупамі ўжо пад Чарнігавым, Менскам, Вільняй, Рыгам. Такі яны людзі. Такі урок гісторыі, так яно ўсё працуе. Падабаецца нам ці не. Ну і апошняе. Чым скончылася гісторыя Марыны Мнішык, гэтай неверагоднай жанчыны? Па смерці Дзмітрыя II яна сышлася з атаманам данскіх казакоў, Іванам Заруцкіх. Яны землякі, бо ён з Галічыны родам, а яе папа кіраваў Львовом. Ну і характары ў абодвух авантурныя. Яны разам адышлі да Астрахані і там нават збіраліся стварыць сваю дзяржаву. Але не склалася. У 1614 маскалі ўзялі іх у палон. Заруцкага адразу па загадзе 18-гадовага цара Міхаіла Раманава пасадзілі на палю. 4-гадовага сына Марыны павесілі. Саму Марыну пасадзілі пад арышт у Каломні і там закатавалі. Родным сказалі, што жанчына памерла ад тугі.
Ну і паводле падання, перад смерцю Марына пракляла ўвесь род Раманавых, каб іхныя цары не паміралі сваёю смерцю. І сапраўды вельмі часта яны сваёй смерцю не паміралі. І гісторыя Раманавых абарвалася таксама страшна і гвалтоўна ў 1918 годзе, праз 304 гады. Вось так. Мы канал «Заглянет сонца». Калі хочаце далучыцца да каманды нашых супорцераў, усе адпаведныя спасылкі ёсць у апісанні. Гэта вельмі дапамагае працягваць нам працаваць. Дзякуй за прагляд, дзякуй за донат. Ну і давайце беларусець разам.